У брэсцкага аўтавакзала новы адрас. Цяпер ён месціцца па вуліцы Орджанікідзе, 12. Наваселле на работу аўтавакзала ніяк не паўплывала. Як і раней, калектыў працуе ў звыклым рэжыме. Новыя мовы новичкі ўспрымаюць запалам, старажылы з пачуццём лёгкай ностальгіі. Паціху абжываюцца, прывыкаюць. Автовокзал – это для меня родной дом, потому что я всю жизнь была на работе. Начинала, конечно, с старого автовокзала. Ну, ничего не могу сказать. Он вроде бы для нас был уютным, очень много лет. Мы там знали каждую, как говорится, каждый уголочек, каждую дверку. В новом здании более комфортно, условия созданы для работы хорошие. На старом автовокзале, конечно, было очень тесно, мало места. Здесь, конечно, места больше. Ва ўрачыстым адкрыцці новага будынку аўтавакзала ў Брэсце ўзялі ўдзел прэм'ер-міністр Беларусі Сергей Румас і старшыня Брэсцкага абласнога выканаўчага камітэта Анатоль Ліс. Цэнтральную частку будынка займае зала чакання з панарамай на помнік архітэктуры – чыгуначны вакзал. Зала разлічана на 250 месцаў для пасажыраў. У адным крыле кафе, камеры для багажу, у другім білетныя касы. Іх, дарэчы, стала менш. Мы работаем в ногу со временем. Интернет, продажи сейчас возрастает с каждым днем. Поэтому актуальности в большом количестве касс я не вижу. И было принято решение оставить на новом автовокзале 6 касс. На новый аўтавакзал са спадарожнай інфраструктурай з абласнога бюджэта было выдаткавана 11,5 мільёнаў рублёў. Комплекс пабудавалі за год с апераджэннем на месяц. Совместной слаженной работой и заказчика, и подрядной организации «Полесежирострой» в принципе удалось без каких-то нарушений качественных показателей и всего остального автовокзал увести на месяц раньше. Пропускная здольнасць новага аўтавакзала значна большая за яго папярэдніка – 6 тысяч пасажыраў і 500 рэйсаў у дзень. Транспорт прымаюць 13 пасадачных платформаў з боку чыгункі. Именно автовокзал – это наиболее знаковый объект в плане подготовки к тысячелетию, потому что наш город – это город пограничный, город, который встречает гостей первым в Республике Беларусь. И то, что он получился такой красивый вокзал, современный, я думаю, что это олицетворяет общее состояние нашего динамично развивающегося города. Аўтавакзал – аб'ект, які ўваходзіць у адзіны гарадскі транспартны вузел. Таму асобая ўвага інфраструктуру і ўладкаванню прывакзальнай тэрыторыі. Зручныя транспартныя развязкі, аўтамабільная паркоўка, пляцоўка для стаянкі рэйсавых аўтобусаў. Усё кампактна і прадумана да дробязяў. А гэта значыць, пабудаваць лагістыку падарожжаў брэстаўчанам і гасцям горада стане значна зручней. Ёсць планы і далёка ідучыя. У агульнай канцэпцыі развіцця інфраструктуры прадугледжана і месца пад падземны пешаходны пераход паміж двума вакзаламі. Дзена Мішчук, Роман Філюціч, телерадыёкампанія «Брест».